Неделя 15 студзеня. У эфіры тэлеканала Віцебск інфармацыйная праграма 7 дзён. Тыдзень не скончаны, пакуль не падведзены яго вынікі. Гэтым і зоймемся ў бліжэйшую гадзіну. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Інвестыцыйную праграму Віцебска на 2017 год зацвердзіў гарадскі савет дэпутатаў. У яе ўключаны праектаванне, будаўніцтва і мадэрнізацыя 36 аб'ектаў. Абласны этап алімпіяд па вучэбных прадметах. Іспыты прайшлі ў Віцебску, Оршы і Полацку. Удзел у іх прынялі больш за 1000 школьнікаў, пераможцы гарадскіх і раённых этапаў. Дабравесту Полацку падведзеныя вынікі першага раённага конкурсу праваслаўнай літаратурна-музычнай творчасці. Зграя ваўкоў атакуе вёску ў гарадоцкім раёне. Ахвярамі драпежнікаў ужо сталі хатнія сабакі. Жыхары чакаюць дапамогі. Інвестыцыйную праграму Віцебска на 2017 год зацвердзіў гарадскі савет дэпутатаў. У ёй прадугледжаны сродкі на будаўніцтва ЗАГСа і паліклінікі ў мікрараёне Поўдзень 7А. Грошы будуць выдзелены на добраўпарадкаванне зоапарка, рэканструкцыю канцэртнай залы Віцебск і дзіцячай школы мастацтваў у пасёлку Руба, а таксама на будаўніцтва дзіцячага саду і школы ў мікрараёне Білева 2. У 2017 годзе будзе працягнута рэалізацыя праектаў, накіраваных на аптымізацыю гарадскога бюджэту. Адзін з іх укараненне ў Віцебску энергаэфектыўных асвятляльных лямпаў і аўтаматызаванай сістэмы кіравання гарадскім асвятленнем. На эти цели планируем направить 400 тысяч рублей из городского бюджета и столько же из областного фонда энергосбережения. Годовая экономия бюджетных средств от реализации данного мероприятия составит более 1 миллиона рублей. Продолжится работа по совершенствованию схем движения общественного транспорта в городе. В первую очередь это касается новых микрорайонов, новых жилых микрорайонов. Планируем открыть троллейбусное движение по улице воинов-интернационалистов. В течение следующего года планируем выполнить благоустройство парка имени Фрунзе в центральной части города и парка Тысячелетия вдоль проспекта Победы. В целом, на реализацию мероприятий городской инвестиционной программы в 2017 году планируем направить порядка 26 миллионов рублей бюджетных средств. У 2017 годзе плануецца завяршыць рэканструкцыю падземнага пераходу на скрыжаванні Маскоўскага праспекта, вуліц Церашковай і Броўкі. Пачаць будаўніцтва падземнага перахода ў раёне тэлезавода. Плануецца таксама падаўжэнне праспекта будаўнікоў да мікрараёна Білева. Усяго ў праграму фінансавання ўключаны 36 аб'ектаў, праектаванне, будаўніцтва і мадэрнізацыя якіх у новым годзе плануецца за кошт гарадскога бюджэту. На заводзе «Полімер-Канструкцыя» распрацавалі і ўкаранілі ў вытворчасць 5 новых відаў водаачышчальных комплексаў. Сёння віцебскае прадпрыемства распрацоўвае тэхналогіі і рэалізуе аб'екты водазабеспячэння і водаачысткі не толькі на айчынным, а і на расійскім рынку. 2016 год для інжынераў быў складаным, але эфектыўным. Летась віцябляне выйгралі тэндэр і паставілі абсталяванне для ачышчальных збудаванняў на ўзвядзенне беларускай атамнай электрастанцыі. Усяго на ўнутраным рынку увасоблены ў жыццё 33 водаачышчальныя аб'екты. У Расіі 16, сярод якіх ачыстка пітной вады ў Арле і Можайску, гарадах Рыбная і Балтыйск Калінінградскай вобласці. Маніторынг дзейнасці мікраарганізацый па выніках 2016 года пачынае галоўнае статыстычнае ўпраўленне Віцебскай вобласці. У рэгіёне зарэгістравана больш за 8 тысяч суб'ектаў малога прадпрымальніцтва, і за апошні год іх колькасць вырасла. На аснове аналізу фінансава-гаспадарчай дзейнасці мікраарганізацый у тым ліку складваецца карціна сацыяльна-эканамічнага становішча краіны ў цэлым. Такое статыстычнае назіранне праводзіцца штогод. У минулыя 2 гады рэспандэнтаў вывучалі выбарачна. Сёлета мониторинг будет суцельным. Используется данная информация, но в принципе, надо сказать, это глобально на уровне республики с целью прогнозирования социально-экономического положения республики, да, и субъектов малого предпринимательства, а также при разработке программ по развитию субъектов малого предпринимательства, в том числе и микроорганизаций. По разделам. Если это финансовые результаты, это и выручка, это и чистая прибыль, это прибыль от реализации, это и себестоимость. Если это численность раздел, то мы видим и среднесписочную численность, и списочную
численную численность на предприятии, мы видим среднемесячную зарплату, это тоже видим. Если инвестиции, то мы видим, за счет каких источников они осуществляют предприятия, инвестиции, вложения. Если промышленность, то мы видим, что производят предприятия, в каком объеме, и в натуральном, и в денежном выражении. Если виды деятельности, то, что самое главное, да, чтобы мы знали, сколько у нас предприятий там в сфере услуг, не знаю, в сфере производства. Предприятие расписывает абсолютно все виды деятельности, которые осуществляет. Звесткі ад мікраарганізацый у галоўным статыстычным управленні Віцебскай вобласці прымаюць як на паперы, так і ў электронным варыянце. Прадаставіць дадзеныя неабходна да 30 студзеня. У адваротным выпадку прадугледжана адміністрацыйная адказнасць у выглядзе штрафу. Папярэднія вынікі маніторынгу мікраарганізацый рэгіёну будуць падведзены ў маі. Аграрыі Віцебскай вобласці намераны значна павысіць эфектыўнасць вытворчасці сельгаспрадукцыі ў 2017 годзе. Дабіцца высокіх надояў, прывагаў і забяспечыць высокі ўзровень перапрацоўкі мяса і малака можна будзе дзякуючы дынамічнаму развіццю 4 буйных інтэграваных структур, створаных на базе Віцебскага мясакамбіната, Глыбоцкага камбікормавага завода, Аршанскага і Полацкага камбіната хлебапрадуктаў. На думку кіраўніцтва вобласці, заробленыя ў аграхолдынгах сродкі будуць накіраваныя на развіццё сыравінных зон. Сёлета ў вобласці плануецца закупіць па лізінгу каля 1000 адзінак сучаснай энерганасычанай тэхнікі, пабудаваць 4 малочна-таварныя фермы на 2000 галоў кожная. У рэгіёнах прадоўжыцца работа па мадэрнізацыі дзеючых жывёлагадоўчых комплексаў. Пэўныя сродкі для гэтых мэт выдзяляюцца з раённых бюджэтаў. 2 малочна-таварныя фермы будуць рэканструяваныя ў Бешанковіцкім раёне. Камоски, значит, и ферма Дворнизова. И она завершить, плюс реконструкция других объектов. Плюс у нас хорошее предприятие «Витконпродукт» на территории района, это частное предприятие. Мы планируем реализовать еще там в пределах 3 объектов построить. В этом году сделаем проектную документацию, уже согласована она, и я думаю, 3 площадок, и я думаю, к концу года, в середине года мы начнем начало строительства. Это будет серьезное еще вложение в сельскохозяйственную отрасль нашего региона, это дополнительно будут рабочие места. Акрамя таго, кітайская карпорацыя па супрацоўніцтве з замежнымі краінамі плануе інвесціраваць не менш за $260 мільёнаў у будаўніцтва 3 буйных малочна-таварных фермаў на 6400 галоў кожная у Дубровінскім, Талачынскім і Сенінскім раёнах, камбікормавага завода і ў развіццё перапрацоўкі малака. Аграрнай тэмай часцей за ўсё займаецца наш корэспандэнт Інна Кірыенкава, але ў мінулым 2016 годзе яна была не толькі на палетках сельгаспрадпрыемстваў. Апынулася ў палоне снежнай стыхіі, пабывала на будаўнічай пляцоўцы Віцебскай ГЭС, стала сведкай першага ў вобласці форуму «Малады прадпрымальнік», а таксама адкрывала першы ў Віцебску энергаэфектыўны каледж. 2016 год увойдзе ў гісторыю рэгіёна як самы неспрыяльны для аграрнай галіны. Не дабралі амаль палову ўраджаю з-за дрэннага надвор'я. Высакосны 2016 цалкам апраўдаў сваю назву. Уласцівыя яму прыродныя катаклізмы і непажаданыя сюрпрызы не мінулі Віцебшчыну. Цыклон Даніэла бушаваў на тэрыторыі вобласці ўсяго суткі, аднак ён даставіў куды больш клопатаў, чым небезвядомы Хав'ер у сакавіку 2013 года. Толькі за суткі ў Віцебску выпала месячная норма ападкаў. Дасталося ўсім, і дарожнікам, і камунальнікам. І калі гэта былі часовыя цяжкасці, то аграрыям хапіла на працягу ўсяго года. З вясны не маглі ніяк засеяцца. Моцныя працяглыя дажджы паралізавалі работы на палетках, якія літаральна патаналі ў вадзе. Сёлетняя пасяўная, якая зацягнулася на цэлы месяц, не абяцала працаўнікам вёскі добрага ўраджаю. Так і выйшла. Нават тыя палеткі, якія добра ўрадзілі, аграры не маглі ўбраць своечасова. З-за працяглых дажджоў жніво расцягнулася на 1,5 месяца. Амаль палову збожжа не дабралі, а страты панеслі большыя. В прошлом году убирали зерно влажностью 14%. В этом году приходится 18-19, где-то и 20 влажность. Потом работает сушильное хозяйство, дополнительные затраты. Сёлета намалацілі ўсяго 840 000 тонн збожжа, супраць мінулагодніх 1 300 000 тонн. На круг сабралі крыху больш за 27 цэнтнераў з гектара, што на 9 цэнтнераў менш, чым летась. І калі ў мінулым годзе 3 раёны – Аршанскі, Дубровінскі, Верхнядзвінскі – намалацілі 100 000 тонн, то сёлета толькі аршанцам пакарыўся гэты рубеж. На дажынках у сяно яны атрымалі галоўны прыз абласнога спаборніцтва. Намалатил 1860.
Так уборочная сложилась в целом, слаженно, хорошо, без поломок. Вот и вот очень тяжелый был. В связи с погодными условиями очень тяжело убиралось. Надо было бы делать быстро и качественно. У сёлетніх умовах звыклыя да цяжкасцяў героі сёлетніх дажынак зрабілі нават немагчымае. Сегодня мы поздравляем передовиков хлебной Нивы. Они настоящие герои нашего времени, которые служат примером нашему подрастающему поколению. Искренне говорим: уважение, почет и слава нелегкому крестьянскому труду. Каб забяспечыць высокую прадукцыйнасць працы на палетках, патрэбна якасная тэхніка. Сёлета Віцебская вобласць атрымала 10 энерганасычаных трактароў вытворчасці мінскага трактарнага завода. Мне давялося пабываць на ўрачыстай цырымоніі перадачы ключоў, якая ладзілася на пляцоўцы завода-вытворцы. Новая тэхніка накіравалася ў інтэгрыраваныя структуры Віцебскага і Аршанскага рэгіёнаў, а такіх сёлета ў вобласці створаны 4. Яны аб'ядноўваюць у сабе птушкафабрыкі, свінакомплексы, буйныя малочна-таварныя фермы, камбікормавыя заводы і перапрацоўчую вытворчасць. Гаспадаркі ўжо адчуваюць станоўчыя вынікі такой интеграции. Нас обеспечили всеми комбикормами по технологии, начиная от КР-единицы и заканчивая КР-61, это с высоким протеином для высокопродуктивных коров, что не имеют наши хозяйства вообще в районе, то, что имеем мы. Зараз у агрохолдингах атрымліваюць трэць валавой прадукцыі в области. У ближайшие 3 гады гэтую лічбу плануюць павялічыць удвая. Сегодня мы рассматриваем вопрос с Банком развития о строительстве свиноводческих комплексов, о строительстве комплекса по выращиванию и откорму крупнорогатого скота. Но самый главный вопрос у нас сегодня рассматривается с Банком развития о строительстве новых молочно-товарных комплексов. Першую электроэнергію атрымалі на Віцебскай ГЭС. Яе абрысы мне давялося ўбачыць адной з першых і ацаніць маштабы новабудоўлі. Яшчэ ў красавіку кітайскія забудоўшчыкі запэўнілі, што аб'ект запрацуе ў канцы года. На пачатку лета яны прыступілі да монтажу першага генератара, які праз 2 месяцы пачаў выпрацоўваць электраэнергію. Ужо ў канцы года Віцебская ГЭС пачне выпрацоўваць электраэнергію. Яе магутнасць складзе 138 мільёнаў кілават у год. Гэтага больш, чым дастаткова, каб забяспечыць патрэбы ўсяго Віцебскага раёна. Для параўнання, раён спажывае 105 мільёнаў кілават. Зараз станцыя працуе ў тэставым рэжыме. Практычна ўсе работы па ўзвядзенні гідравузла завершаны. На поўную магутнасць ГЭС запрацуе вясной 2017-го, а значыць, эканамічны эфект яшчэ давядзецца падлічыць. А вось у Віцебскім дзяржаўным прафесійна-тэхнічным каледжы ўжо навучыліся эканоміць энергарэсурсы. Гэта першая энергаэфектыўная установа сістэмы прафтэхадукацыі ў Віцебску. За сродкі Еўрасаюза тут рэалізавалі праект ПРААН коштам больш за $800 000. Хочется находиться в колледже и оставаться. Мне кажется, это очень важно для учащихся, которые потом приобретают здесь хоть и рабочую профессию. Для них в таких условиях могут получить больше знаний и стремиться к большим высотам. Маленькими послами назвала навучэнцаў каледжа кіраўнік прадстаўніцтва Еўрасаюза ў Беларусі Андрыя Віктарын, паколькі ім зараз адводзіцца вялікая роля ў распаўсюджванні вопыту эфектыўнага выкарыстання энергарэсурсаў. Я вельмі уражана тым, што я убачыла у вас у гэтым каледжы. І сёння мы ўбачылі вельмі добры прыклад таго, што можа быць зроблена для эканоміі энергіі. Сёлета гэта не адзіны праект ПРААН, які фінансаваў Еўрасаюз. Першы ў Беларусі спецыялізаваны экалагічны клас па ўстойлівым выкарыстанні прыродных рэсурсаў адкрыўся на базе германавіцкай сярэдняй школы Шаркаўшынскага раёна. Сучаснае афармленне, жывыя стэнды, навейшыя тэхналогіі. Экалагічны клас абсталяваны па еўрапейскіх стандартах. Яго аснашчэнне абышлося амаль у $35 000. Зараз у вучняў стане больш магчымасцяў вывучаць прыроду свайго краю. Новые парты поставили, много разных зверов, птушек, разных насекомых, которых мы вообще не бачили. Тайны болот мы тоже будем разглядать, какие тайны на болоте. Мы много ходили на болото с Мариной Александровной, ну, мы множество не бачили чего, что тут показано. Учарашнія школьнікі сёння актыўна заяўляюць пра сябе. Больш за 30 праектаў яны прадставілі на конкурс «Праект без межаў». У выніку аўтараў 10 лепшых, самых крэатыўных і творчых адзначылі дыпломамі і каштоўнымі падарункамі на фестывалі «Малады прадпрымальнік». Сёлета ён праходзіў упершыню ў рамках 2-го міжнароднага інавацыйнага форуму. Шчыра парадаваліся за навучэнцаў Віцебскага індустрыяльна-педагагічнага каледжа. Сёлета яны зноў сталі прызёрамі
прызёрамі міжнароднага фестывалю конкурсу прыгажосці «Ружа вятроў-2016», які прайшоў у Мінску ў 9-й раз. І якія б сюрпрызы і цяжкасці не прыпаднёс нам высакосны 2016, станоўчых эмоцый і прыемных момантаў было ўсё ж такі больш. Імі мы дзяліліся з нашымі гледачамі. Інна Кірыенкава, навіны Віцебск. На гэтым тыдні прайшоў трэці абласны этап рэспубліканскіх алімпіяд па вучэбных прадметах. Удзел у ім прынялі больш за 1000 школьнікаў, пераможцы гарадскіх і раённых этапаў. У Віцебску прайшлі іспыты па матэматыцы, біялогіі, астраноміі, фізіцы, інфарматыцы, хіміі, геаграфіі, замежных мовах і працоўным навучанні. У Оршы збіраліся юныя знаўцы гісторыі, беларускай мовы і грамадазнаўства. На радзіме першага беларускага друкара Францыска Скарыны ў Полацку аматары рускай мовы. Наша здымачная група перад пачаткам іспытаў пажадала ўдачы алімпіяднікам. Напярэдадні школьнікаў пазнаёмілі з правіламі правядзення інтэлектуальных спаборніцтваў, членамі журы і правіламі бяспекі, а сёння з самага ранку стартавалі іспыты. Віцебскі тэхналагічны каледж стаў пляцоўкай для абласной алімпіяды па матэматыцы. 147 удзельнікаў і некалькі ўзроставых узроўняў. Сёлета значна павялічылася колькасць васьмікласнікаў. Яны ўпершыню спрабуюць свае сілы ў такіх выпрабаваннях. І нават каля дзясятка вучняў 7-х класаў рашаюць алімпіяду за 8-й. Большое представительство у нас. Первомайского района города Витебска, 66 человек. Всего с Витебска 95. И 59 человек представляют, 39 человек представляют область, 13 районов области. В этом году география немножко расширилась. В прошлом году меньше количество районов участвовало в областном туре. В этом году 13 районов. Іспыты праходзяць у 2 туры на працягу 2 дзён. На выкананне заданняў адводзіцца 4 гадзіны, а ніякія асабістыя рэчы ў вучэбны клас школьнікам браць не дазваляюць. Значит, еще раз повторяю, только документ, какой-то, водичка и шоколадка. Все, что вы можете иметь при себе на своих рабочих столах. Да гэтага этапу юныя лабачэўскія рыхтаваліся асабліва старанна, рашылі не 100 задач і ўраўненняў. Перад іспытамі, канешне, хвалююцца, аднак царыца ўсіх навук прызнае дакладнасць, а не эмоцыі. Математика – предмет, в котором не надо ничего учить, надо просто думать логически и решать задачи. Собираюсь поступать в БНТУ, поэтому надеюсь на победу в областном туре. Канчатковыя вынікі абласнога этапу алімпіяд па вучэбных прадметах падвядуць на наступным тыдні. Рэспубліканскі тур пройдзе ў сакавіку. Летась Віцебшчыну на ім прадстаўлялі больш за 200 школьнікаў. Ольга Шмаргун, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. У Беларусі змяняюцца правілы прыёму ў вышэйшыя і сярэднія спецыяльныя навучальныя установы. 4 тэсты замест 3, сертыфікаты дзейнічаюць 2 гады, а колькасць рэзервовых дзён для праходжання іспытаў падоўжана да 3. Ільготы атрымаюць выпускнікі профільных педагагічных класаў пры паступленні на педагагічную спецыяльнасць. Новаўвядзенне разам з будучымі абітурыентамі і іх настаўнікамі ацаніла і наш карэспандэнт Інна Кірыенкава. Для навучэнцаў педагагічнага класа шансы паступіць у ВНУ на профільную спецыяльнасць сёлета павялічваюцца ў разы. Тыя, хто добра паспявае, зможа скарыстацца льготай, прайсці сабеседаванне. Ну, я очень рада, что теперь можно пройти на педагогический факультет с помощью собеседования. Это для меня огромный плюс, потому что я не слишком сильная біялогія. Ульяна Груніна намерена абавязкова скарыстацца гэтай льготай. Паколькі прафесію педагога яна выбірае свядома. І тое, што патрэбна будзе адпрацаваць 5 гадоў пасля заканчэння універсітэта па размеркаванні, дзяўчынку не палохае, хутчэй наадварот. Это мой осознанный выбор, и я уже пробовала себя в роли учителя, и мне это довольно понравилось. Поэтому я не боюсь этих 5 лет, поскольку только наберусь опыта. Андрей Астахов збіраецца паступаць на юрыдычны факультэт. Хлопец станоўча ўспрыняў навіну, што сёлета давядзецца здаваць ЦТ па 4 вучэбных дысцыплінах замест 3. Гаворыць, зараз больш выбару. Не атрымаецца набраць неабходныя балы, паспрабуе паступіць на іншую спецыяльнасць эканаміста. Если я не поступил ни на экономический, ни на юридический, я могу пройти собеседование, я его пройду, я уверен, и поступать уже на педагогические специальности. Классный кіраўнік Вольга Зязюлькіна упэўнена, няхай сабе не ўсе яе выхаванцы стануць педагогамі. Галоўнае, яны абавязкова паступяць у ВНУ, і кожны знойдзе сабе прафесію па душы. Профильные
класы педагагічнага накірунку альбо іншага, яны у першую чаргу дзецям даюць абароненасць, яны канкурэнтаздольныя пры паступленні ў вузы. І мы уверены ў тым, што кожны з іх не проста выберэ сваю дарогу, але абавязкова паступіць і абавязкова здзейсніць сваю мару. У Віцебскім дзяржаўным універсітэце імя Машэрава выкладчыкаў рыхтуюць больш за 100 гадоў, цесна супрацоўнічаюць з профільнымі класамі, а таму і без іспытаў ведаюць, хто чаго варты. Это мотивированные, хорошие дети, которые учатся, которые знают, куда они пришли, зачем они пришли и что их ждет, когда они получат специальность. У сёлетніх абітурыентаў нават праз год магчымасць зрабіць манеўр застанецца. Сертыфікаты, атрыманыя ў 2017 і наступных гадах, будуць мець сілу на працягу 2 уступных кампаній. Інна Кірыенкова, Александр Прыстаўка, Навіны Віцебск. Хірурга з Полацку, з-за халатнасці якога здаровае дзіця стала інвалідам, асудзілі да абмежавання волі на 2 гады за неналежнае выкананне прафесійных абавязкаў. Нагадаем, у жніўні 2015 года бяда прыйшла ў сям'ю Кудраўцавых. Бацькі выклікалі хуткую і адразу сказалі ўрачам, што 2гадовая Жэня магла праглынуць батарэйку. Але на рэнтгенаўскім здымку яе не заўважылі. Дзяўчынку 9 дзён лячылі ад прастуды і бранхіту, але ёй станавілася ўсё горш. Здымак за гэты час рабілі двойчы і абодва разы наяўнасць батарэйкі не вызначылі, а яна працягвала раз'ядаць унутраныя органы. Жэні зрабілі некалькі складаных аперацый, дзяўчынка стала інвалідам. Судом установлена, што ўрач хірургічнага аддзялення з-за нядбайнасці не правёў неабходныя даследаванні маленькай пацыенткі. У выніку іншароднае цела ў страваводзе не было своечасова выяўлена. Врач-хирург признан виновным в ненадлежащем исполнении профессиональных обязанностей медицинским работникам, повлекшее причинение пациенту по неосторожности тяжкого телесного повреждения. И на основании части 1 статьи 162 Уголовного кодекса Республики Беларусь ему назначено наказание в виде ограничения свободы на срок 2 года без направления в исправительное учреждение открытого типа со штрафом в размере 200 базовых величин, что составляет 4600 рублей. На основании части 2 статьи 51 Уголовного кодекса Республики Беларусь ему назначено дополнительное наказание в виде лишения права заниматься врачебной деятельностью на срок 5 лет. Приговор в законную силу не вступил и может быть обжалован и опротестован в установленном законом порядке. Жэня Кудраўцава перанесла некалькі аперацый, у тым ліку па рэканструкцыі стрававода. Двойчы прайшла курс рэабілітацыі ў Славакіі. І хоць зараз у дзяўчынкі назіраецца станоўчая дынаміка, яна яшчэ не ходзіць і не можа гаварыць. Ёй патрэбная працяглая рэабілітацыя і лекі. Дапамагчы Жэні Кудраўцавай можа кожны. Рэквізіты дабрачынных рахункаў размешчаны на сайце Беларусбанка. У Віцебскім абласным судзе на гэтым тыдні агучылі прысуд жанчыне, якая спрабавала атруціць мужа, каб атрымаць у спадчыну яго 3-пакаёвую кватэру. Рэзанансную справу пра замах на забойства разглядалі на працягу 2 тыдняў. Частка судовых пасяджэнняў была закрытай па хадатайніцтве абвінавачваемай. Аднак на заключным суддзя не стала прасіць журналістаў пакінуць залу пасяджэнняў. Таму апошняе слова падсуднай і канчатковы прыгавор выслухалі не толькі ўдзельнікі працэсу, а і наша здымачная група. Гэтая гісторыя з самага пачатку нагадвала дрэнны дэтэктыў. 34-гадовая жыхарка Віцебска сустрэла мужа з турмы і падчас святочнай вячэры пачала падліваць у спіртное атруту. Мэтай зламысніцы была 3-пакаёвая кватэра мужа, якую яна, як удава, магла атрымаць у спадчыну. Аднак давесці справу да канца жанчыне перашкодзілі праваахоўнікі. Следства ішло некалькі месяцаў. За гэты час пацярпелы паспеў ізноў трапіць за краты. Дарэчы, ужо ў 14-ы раз. За час судовых пасяджэнняў муж і жонка нават паспелі памірыцца. Усё адбылося з-за кахання, а не з-за карыслівасці. У апошнім слове падсудная раскаялася і нават падзякавала праваахоўнікам за аператыўнасць, праз якую яе муж застаўся жывым. Суд узяў паузу на цэлую гадзіну і адправіўся на абмеркаванне прысуду. Па сукупнасці артыкулаў за замах на забойства з карыслівай зацікаўленасцю і набыццё, перавозку і захаванне псіхатропаў пракурор просіць для жанчыны 11 гадоў пазбаўлення волі. У выніку жанчыну, якая старанна хаваецца ад камеры, прызналі вінаватай у абодвух злачынствах, аднак вердыкт суддзі аказаўся крыху больш мяккім. По совокупности преступлений
путем частичного сложения наказания в виде лишения свободы сроком на 9 лет 6 месяцев без конфискации имущества с отбыванием в исправительной колонии в условиях общего режима. Акрамя таго, ў гэты тэрмін залічаць час, які жанчына правяла пад вартай з 20 чэрвеня і да сённяшняга дня. Гэта мінус паўгода. Приговор суда не вступил в законную силу, он может быть обжалован либо опротестован в Верховный суд через Витебский областной суд в течение 10 суток с момента провозглашения приговора. В случае, если приговор не будет обжалован, в частности, на него не поступит апелляционная жалоба либо апелляционный протест, то через 10 суток приговор вступит в законную силу. Для жанчыны гэтая судзімасць стане першай. Дагэтуль яна не мела праблем з законам на свабодзе. Яе будуць чакаць 9гадовы сын і маці, пад наглядам якой застаецца хлопчык. Любоўныя жарсці паміж мужам і жонкай цяпер будуць кіпець толькі ў перапісцы дваіх асуджаных. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебск. Суд вынес вердыкт вадзіцелю, які на смерць збіў 9гадовую дзяўчынку і траўміраваў яшчэ 2 пешаходаў. Нагадаем, трагедыя адбылася 6 кастрычніка ў Новополацку на нерэгулюемым пешаходным пераходзе. Падрабязнасці ў Юліі Устінавай. Водитель здзяйсняў абгон, выехаў на паласу сустрэчнага руху прямо каля пераходу і не заўважыў 3 пешаходаў. За рулем быў 42гадовы грамадзянін Расіі, які пражывае ў Новополацку. У ходзе следства устаноўлена, што пры абгоне ён перавысіў дапушчальную хуткасць. Да таго ж рухаўся на няспраўным аўтамабілі. На момент произошедшего транспортное средство находилось с неисправной тормозной системой, поскольку обвиняемый, как пояснил в суде, незадолго до произошедшего самостоятельно демонтировал элемент тормозной системы заднего правого колеса. Кроме того, с июля месяца данное транспортное средство эксплуатировалось без прохождения государственного технического осмотра. Адразу на месцы дарожна-транспартнага здарэння водитель быў узяты пад варту. Зараз суд вынес прыгавор. Мужчына вінаваты ў аварыі, у выніку якой 2 пешахода атрымалі траўмы, а дзяўчынка-пешаход загінула на месцы. На основании санкций части 2 статьи 317 Уголовного кодекса Республики Беларусь обвиняемому назначено наказание в виде лишения свободы на срок 2 года 6 месяцев с отбыванием наказания в исправительной колонии в условиях поселения. Кроме того, обвиняемому назначено дополнительное наказание в виде лишения права заниматься деятельностью, связанной с управлением транспортными средствами, на срок 5 лет. Прысуд яшчэ не ўступіў у законную сілу і можа быць абскарджаны. Суд улічыў змякчальныя абставіны. Абвінавачаны, выхоўвае непаўналетняе дзіця, віну прызнаў і раскаяўся. Выплаціў сям'і загінуўшай дзяўчынкі матэрыяльную кампенсацыю больш за 10 000 беларускіх рублёў. Аднак нішто не верне страчанае жыццё. Юлія Устінова, навіны, Новополацк. Узровень злачыннасці ў Віцебскай вобласці па выніках 2016 года знізіўся на 4%. Пра гэта журналістам паведамілі на прэс-канферэнцыі ва ўпраўленні ўнутраных спраў. Менш зарэгістравана цяжкіх і асабліва цяжкіх злачынстваў. На спад пайшла і падлеткавая злачыннасць. Менавіта на прафілактыку правапарушэнняў сярод непаўналетніх накіраваныя былі намаганні праваахоўнікаў у мінулым годзе. Па выніках першага квартала і міліцыянеры, і педагогі, і пракуроры білі трывогу. Злачыннасць у падлеткавым асяроддзі расла. І толькі спецыяльна распрацаваны комплекс мерапрыемстваў дазволіў пераламіць ситуацию. Несовершеннолетние, это всегда как бы для нас является, скажем, таким основным направлением служебной деятельности. Да, у нас есть снижение преступности, на 3,9% преступность снизилась. Тем не менее, мы видим и знаем эти проблемы, какие преступления совершают несовершеннолетние. Как правило, это кражи, это хулиганские действия, это преступления, связанные с незаконным оборотом наркотиков. Узровень падлеткавай злачыннасці напрамую звязаны з распаўсюджваннем у моладзевым асяроддзі наркотыкаў і курыльных сумесяў, упэўненыя праваахоўнікі. За 2016 год на тэрыторыі Віцебскай вобласці зарэгістравана 818 наркотычных правапарушэнняў. Канфіскавана больш за 80 кілаграмаў дурману, і работа ў гэтым накірунку працягваецца. Былыя калегі, прадстаўнікі ўлады і блізкія ўшанавалі Леаніда Данілавіча Падліпскага. 9 студзеня ён адзначыў 70гадовы юбілей. Леонид Падліпскі на працягу 15 гадоў з 88 па 2003 узначальваў Віцебскае абласное ўпраўленне МНС. За той час у вобласці з'явіліся каля 80 аварыйна-ратавальных пастоў. Ганарыцца юбіляры сваімі вучнямі, якія сталі кіраўнікамі і дасягнулі прафесійных вышынь. Абедзве дачкі Леаніда Падліпскага таксама, дарэчы, пайшлі па слядах бацькі і працуюць у МНС.
Леонид Данилович очень долгое время был начальником управления, и под его началом, под его руководством проходило становление Витебского областного управления. На его период пришли очень значимые события в нашей республике. Грандиозное постановление правительства ознаменовало создание Министерства по чрезвычайным ситуациям. И огромная заслуга Леонида Даниловича, что он сумел сплотить коллектив, который сумел решить все поставленные задачи. Могу только сказать, что я счастлив. Счастлив в жизни, что работал с таким коллективом, что сегодня в зале будет много людей, которые прибыли из области и на месте, ветераны будут меня поздравлять. Это очень приятно. Леонид Падліпскі узнагароджаны ганаровымі граматамі міністра па надзвычайных сітуацыях і Віцебскага абласнога савета дэпутатаў. Свято-Пакроўскі жаночы манастыр, архітэктурная жамчужына ў стылі віленскага барока і духоўны прытулак з багатай гісторыяй. Яго будаваў Сапега, а разрабаваў Наполеон. Сёння чатырохвекавая святыня, размешчаная ў Талычыне, праходзіць маштабную рэстаўрацыю і зноў набывае сваё першапачатковае аблічча. Падмурак духоўнага дома закладваў сам Сапега. На сродкі тады яшчэ канцлера Вялікага княства Літоўскага ў 1604 годзе быў пабудаваны драўляны храм. А вось каменны на гэтым месцы з'явіўся больш як 1,5 сотні гадоў таму. Зараз Свято-Пакроўскі манастыр перажывае другое нараджэнне. 13 гадоў таму ён зноў пачаў дзейнічаць. І сёння тут моляцца і працуюць 16 насельніц. 4 манахіні прынялі схіму, вышэйшую ступень адрачэння ад мірской мітусні. Гісторыя гэтых сцен чарада яскравых і лёсавызначальных падзей. Восенню 1812 года ў манастыры спыняўся Наполеон. Менавіта тут прызнаў сваё паражэнне. Пры гэтым разрабаваў манастыр і сам Талачын. Рэліквіі былі вывезены, але Свято-Пакроўская царква ніколі не зачынялася. Тут маліліся і ў гады вайны, і ў эпоху атэізму. Цяпер жаночы, а ў мінулым мужчынскі манастыр. Храм – сэрца манастыра. Яго скляпенні трымае падмурак 17 стагоддзя. З-пад алтара б'юць святыя крыніцы. З дапамогай сучасных будаўнічых тэхналогій іх удалося вывесці вонкі. Зараз будуюць купель, узвядуць яшчэ адзін корпус для насельніц, а для паломнікаў гасцініцу. Умацоўваць дух і веру праз веды будуць у духоўна-асветніцкім цэнтры. Для нас возрождение нашего монастыря – это есть Божье дело. Нам хочется закончить строительство, чтобы все больше людей побывало здесь, у Матери Божьей. Тем более, что у нас сейчас идет очень много исцелений, и страждущие приходят к нам. Не праязджаюць міма Талачынскага манастыра паломнікі, ахвяруюць грошы на адраджэнне святыні. Сродкі на рэстаўрацыю выдзяляе і дзяржава. Гісторыка-культурнай каштоўнасці прысвоена высокая другая катэгорыя. Дзякуючы падтрымцы манастыр верне сваё гістарычнае аблічча. Юлія Устінова, Вольга Маслоўска, Леонид Табола. Навіны, Талачынскі раён. Дабравес над Полацкам. Першы адкрыты раённы конкурс праваслаўнай творчасці стаў сёлета адным з яскравых мерапрыемстваў, традыцыйных у гэтыя светлыя дні калядных сустрэч. Гала-канцэрт лаўрэатаў конкурсу ў Полацку наведала Юлія Устінова. И смутился ангел крошка. Ну кому же мне отдать? Как узнать, на ком из деток будет Божья благодать? Чатырохгадовая Анастасія Барышева бадай адна з самых яскравых зорачак адкрытага раённага конкурсу праваслаўнай літаратурна-музычнай творчасці «Дабравес над Полацкам». Сёлета ён праводзіўся ўпершыню і выклікаў вялікую цікавасць. Арганізатары атрымалі каля 150 заявак ад жыхароў Полацка і раёна, а таксама новапалачан. Вялікая колькасць удзельнікаў і намінацый. Больш за 350 работ у разнастайных тэхніках дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва прадставілі ў каляднай экспазіцыі «Раства, цудоўнае святло. Дзеці рэгіёну». Традыцыйныя калядныя сустрэчы збирают сяброў уже 2 десятигоддзя. Вот эти встречи, которые объединяют всех людей, всю нашу Полоцкую епархию, а это 11 районов, объединяют всех председателей во главе с нашим Витебским облсполкомом, естественно, с руководством. Тэматычныя святочныя мерапрыемствы праводзіць Полацкая епархия с благословения архиепископа Полоцкага и Глыбоцкага Феодосия. Мне очень приятно сказать, что уже второй год подряд это не только рождественские праздники, но еще рождественские чтения, где собираются наши педагоги, работники социальной службы, здравоохранения, и мы обсуждаем наболевшие проблемы, которые сегодня стоят как в области развития социальной сферы, так и в области развития каких-то наших духовных отношений. То, что сегодня налажено такое
взаимоотношения, это очень здорово. Вот это содружество, оно в настоящее время очень благоплодное и довольно крепкое. И дай Бог, чтобы этот процесс дальше продолжался. У выхаванні ў падрастаючага пакалення духоўных каштоўнасцяў, любові да радзімы, культуры і традыцый свайго народа значную ролю адыгрывае праваслаўная царква. Учат добру, учат правилам поведения, учат правильному образу жизни. Поэтому эта работа, она значительная и помогает воспитанию подрастающего поколения. Калядныя сустрэчы завяршыліся вялікім канцэртам лаўрэатаў конкурсу. Творчасць, прыгажосць і простыя, зразумелыя кожнаму ідэі дабра і любові пануюць у гэтыя напоўненыя прадчуваннем нечага чароўнага калядныя дні. Юлія Устінова, Леонід Табола, Навіны, Полацк. Убачыць гарады будучага вачамі студэнтаў Беларускага дзяржаўнага тэхнічнага універсітэта прапануе Віцебскі абласны краязнаўчы музей. 11 маладых мастакоў прадставілі сваё бачанне новай архітэктуры. Арт-праект 11 стаў вынікам асэнсавання сучаснага мастацтва і пошукам уласнай пластычнай мовы. На выставе прадстаўлены 40 работ, яны выкананы ў розных тэхніках. Такім чынам, кожны з 11 студэнтаў дэманструе сваё ўспрыняцце свету і ўласнае бачанне мастацтва. Они же архитекторы по образованию, вот будут, это 5-й и 6-й курс нашего отделения архитектура-дизайн. Вот, они занимаются современной архитектурой как профессионалы. У них уже есть интересные проекты, они уже создают свои портфолио, тоже, которые вот показывают в том числе и на Западе. И там эти проекты очень интересные. Но то, что я привез сейчас, это получается, что это наша программа творческая, индивидуальная, вне рамок университета БНТУ, где мы стараемся как бы показать, вот чем можно наполнять эту современную архитектуру, лофтовую архитектуру, другую современную архитектуру, то есть какая может быть эстетика вот в новом помещениях, новых, в интерьерах, экстерьерах. На выставе прадстаўлены 40 работ, яны выкананы ў розных тэхніках. Такім чынам, кожны з 11 студэнтаў дэманструе сваё ўспрыняцце свету і ўласнае бачанне мастацтва. Новая вуліца, незвычайныя графіці, прэстыжныя фестывалі і першы ў гісторыі Віцебска верша-марафон. Мінулы год культуры аказаўся насычаным рознымі культурнымі падзеямі. Так, будынак музея гісторыі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча па вуліцы Марка Шагала атрымаў статус нацыянальнага помніка гісторыі і культуры пачатку 20-го стагоддзя. Зараз там завяршаецца рэстаўрацыя, і ўжо ў ліпені новы музей адчыніць свае дзверы. Чым яшчэ быў адметны мінулы год, раскажа наш карэспандэнт Настасья Броўка. У гэтым годзе ў Віцебску з'явілася новая вуліца імя Марка Шагала. Тут нават шэрыя трансфарматарныя будкі ператварыліся ў сапраўдныя творы мастацтва. Дзякуючы таленавітым віцебскім графітістам побач з віцяблянамі цяпер жывуць сусветна вядомыя знакамітасці. Так, каля будынка будучага музея гісторыі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча з'явіўся партрэт Казіміра Малевича. В этот раз мы посетили мероприятие «Ночь музеев» на Толстого, и случайным образом нам в руки попала книга «Черный квадрат» с уникальными эксклюзивными фотографиями. И мы нашли вот эту фотографию Малевича, которой нету в интернете в хорошем разрешении. Решили, что это просто знак, надо делать. Гістарычнае свята Магдыбургскі Віцебск, графіці з Казімірам Малевічам і кніга 50 музеяў Віцебска. Для віцебскай творчай тусоўкі год культуры прайшоў вельмі плённа. Актыўная творчая моладзь стварыла больш за 15 незвычайных праектаў. Мастацкія цэнтры, прыватныя галерэі і школьныя экспазіцыі. Знакаміты краязнаўца і гісторык Мікалай Півавар вырашыў падлічыць, колькі ў Віцебску музею. Аказалася 50. А калі ёсць жаданне даведацца, з якога музея адкрываецца самы цудоўны краявід і паглядзець, як змянілася мода будаўнічых касак альбо міліцэйскіх фуражак, варта пачытаць кнігу 50 музеяў Віцебска. Это першы горад у нашай краіне, у якім такая кніжка не ўзнікла. Кароткая нататка пра самыя цікавыя экспанаты. Напрыклад, у музей, там, скажем, краязнаўчы, варта схадзіць, там, паглядзець на пояс Вітаўта. А у, скажем, музей гісторыі ДАІ, дарожнай аўтаінспекцыі, паглядзець на першы радар у истории нашей службы. Николай Васильевич мой педагог истории. Он открыл для нас большое количество музеев, о которых мы раньше не знали. А его экскурсии очень доступны и интересны. И мы с удовольствием ходим на эти экскурсии всем нашим классам.
На авангарднай вуліцы Марка Шагала ў хуткім часе з'явіцца незвычайны музей, будынак якога сам па сабе галоўны экспанат. Так, музей гісторыі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча ўжо атрымаў статус нацыянальнага помніка гісторыі і культуры пачатку 20-го стагоддзя і можа стаць сусветнай каштоўнасцю. Зараз там завяршаюцца рэстаўрацыйныя работы і да 130-годдзя Марка Шагала у ліпені гэтага года музей адчыніць свае дзверы. Это помещение, на самом деле, наверное, наиболее ценное в этом здании. Это был кабинет директора. Директором был Шагал. Вот. Какое-то время Марк Шагал здесь жил, и по нашему проекту здесь зал Марка Шагала. На этих стенах ничего не будет висеть. Здесь будет забито 2 гвоздя. Один гвоздь будет здесь, на этой стене, второй гвоздь будет на той стене. Для того, чтобы в Витебске появились картины Марка Шагала настоящие. Вот. И для них будет готова вот эти 2 стены. Сёлета ў Віцебску прайшоў і першы вершаваны марафон. Ён увайшоў у кнігу рэкордаў фестывалю «Славянскі базар» і нават падаў заяўку ў кнігу рэкордаў Гіннеса. Як першы ў свеце вершамарафон прысвечаны канкрэтнаму гораду. На працягу 14 гадзін сотні таленавітых людзей прызнаваліся гораду ў любві. У своеасаблівым марафоне вершы чыталі нон-стоп, удзельнічалі як аўтары, так і проста аматары паэзіі. Былі і знакамітыя госці. Беларуская тэлеведучая Алёна Спірыдовіч, дырэктар форуму мастацтваў Александр Сидоренко. Агульнымі намаганнямі паспелі прачытаць больш за 850 вершаў. Стихотворение 2012 года. В тот период мне довелось жить не в Витебске. Это было такое лирическое воспоминание, когда приезжаешь, видишь свой город после долгого отсутствия, как он меняется. И такая путевая заметка. Знаешь, мой город любит Адель, Сумерки, Джексона и Мадонну так же сильно, как Солодуху, дабстеп и Черный рыцарь с колой. У Віцебску один фестываль прыходзіць на змену другому. Галоўная культурная падзея восені – форум сучаснай харэаграфіі IFMC. На працягу 5 дзён больш за 30 калектываў з розных краін свету паказвалі свае спектаклі і змагаліся за гран-пры міжнароднага конкурсу. Сёлетні міжнародны конкурс мацнейшы па складзе удзельнікаў. Витебский конкурс – это очень отличается от других конкурсов. Например, в Париже конкурс современного танца был, который, да, там оцениваются только танцоры. А обычно вот на конкурсах в Москве, в Варне там тоже артиста оценивается. И там всего 1 или 2 приза для хореографов. А здесь именно сочетается, каждый раз сочетается работа хореографа и его танцоров. Гэтай восенню фестывальны Віцебск танчыў фламенка і мадэрн. Міжнародны форум сучаснай харэаграфіі ўразіў не толькі разнастайнасцю спектакляў і пастановак. Сёлета для танцораў было багатае меню з майстар-класамі на розны густ. Лепшыя фестывальныя харэографы з Нарвегіі, Іспаніі, Великабрытаніі і Латвіі правялі танцавальныя заняткі для ўдзельнікаў і гасцей харэаграфічнага фестывалю. Вось такая яскравая мазаіка культурнага жыцця Віцебска склалася ў 2016-м. Спадзяемся, што 2017 год таксама будзе ўдалым і ўраджайным на знакавай падзеі. Будзе годам новых магчымасцяў і дасягненняў. Настасья Броўка, навіны, Віцебск. Калядныя дні выдаліся самымі халоднымі за апошнія 30 гадоў. У вобласці слупкі тэрмометраў апусціліся да 29-34 градусаў. Былі зарэгістраваныя нават халадовыя траўмы. З-за моцных маразоў у Аршанскім і Ушацкім раёнах у панядзелак нават адмянілі заняткі ў школах. Часткова і ў іншых рэгіёнах вобласці дзеці з аддаленых вёсак таксама на 1 дзень даўжэй затрымаліся на канікулах. Горача прыйшлося ў гэтыя дні інспектарам ДАІ, якім неаднаразова давялося выязджаць на выручку водителям и вытягивать автомобили из морознага палону. Дапамогу оказали некалькім десяткам аўтаўладальнікаў. А ў Аршанскім раёне не далі замёрзнуць 40 пасажырам аўтобуса, які рухаўся з Москвы ў Мінск. Надзвычай гарачымі выдаліся святочныя дні і для ратаўнікоў. 3 человека сразу погибло на пожаре в Лиозинском районе, где причины в настоящее время устанавливаются, рассматриваются несколько версий. На остальных пожарах погибли по 1 человеку, это в городе Новополоцке, Витебском районе. Как правило, причиной пожаров явилось нарушение правил эксплуатации печного отопления. Поэтому хотелось бы обратить внимание граждан на соблюдение правил эксплуатации печного отопления, особенно в сильные морозы. Не стоит допускать перекалы печи, печь необходимо отопить
пить 2 раза в день и не более чем по 1,5 часа. За 2 часа до отхода ко сну топку печи необходимо прекращать. У другой палове тыдня характар надвор'я пачаў мяняцца. На тэрыторыі вобласці сталі паступаць больш цёплыя паветраныя масы з заходняй Еўропы. На змену моцным маразам прыйшлі снег і вецер. Моцнага марозу калісьці чакалі з радасцю. Так, згодна з гістарычнымі крыніцамі, на Віцебскай ратушы ў 19 стагоддзі пры тэмпературы ніжэй за 20 градусаў вывешвалі чорны шар. Менавіта ён апавяшчаў гімназістаў, што на заняткі можна не ісці. Ратуша была выбрана не проста так. Самае высокае месца горада было відаць амаль з кожнага кутка тагачаснага Віцебска. В те времена, это 19 век, конец 19 века, начало 20 века, далеко не у всех в доме были термометры, и установить точную температуру было довольно сложно. Поэтому, чтобы гимназисты или учащиеся, там, реального училища, например, которые при минус 20, они уже не могли идти на учебу в гимназию, в училище, то на ратуше вывешивался черный шар. И, соответственно, ратуша была видна практически со всех уголков города. И гимназисты, глядя на это, могли не идти на учебу. И таким образом у них появлялось такое свободное время. З цягам часу падобная традыцыя зайшла ў нябыт, бо пад Віцебскам пачалі працаваць метэаралагічныя станцыі. Дарэчы, менавіта яны ў 40-х гады 20-го стагоддзя зафіксавалі абсалютны мінімум тэмпературы – мінус 40 градусаў. На сёння гэты рэкорд не пабіты. Надышлі калядкі, бліны да аладкі. У першыя навагоднія дні, якія ў народзе называюць святкамі, вясёлыя калядоўшчыкі ходзяць па хатах, спяваюць песні і вітаюць гаспадароў. Старажытны абрад гэты захаваўся ў многіх рэгіёнах нашай вобласці. Дзесьці яго аднавілі па крупінках. У Заронаве Віцебскага раёна касцюмы галоўных герояў свята прымерылі самыя юныя жыхары вёскі. Інна Кірыенкава таксама калядавала. Што-што, а калядаваць у Заронаве любяць, прычым як дарослыя, так і малыя. Выхаванцы кіраўніка мясцовага музея Людмілы Нікіцінай добра ўжыліся ў ролю вясёлых калядоўшчыкаў. З радасцю яны апранаюць свае касцюмы, фарбуюцца, малююць вусы. Каза гэта самы галоўны герой, яна несе багаццю ў хату і ўраджай. У цябе гляжу бубенчык, для чаго? Каб людзі слышалі, калі мы ідзём і адчынялі нам дзверы. Я прадаю кабылу. Яна можа ўсё, яна універсальная. Можа піць, можа са мной у госці хадзіць, можа сена есці, а можа і песні пець. Іго-го! Ледь толькі пачынае змяркацца, вясёлыя калядоўшчыкі адпраўляюцца па хатах, і гоман і спевы чуваць на ўсё наваколле. Ось такі у нас цыган, такі у нас павадыр, то есть роли такія, ну, штосьці ўносім новае. Ну, конечно, Людмила Константиновна, за якой ідуць дзеці, цягнуцца. Вось, кожны з удзельнікаў удзячаны, напэўна, і хоча, каб каляда абавязкова прыйшла ў яго хату, і ў гэтым годзе яны так і зрабілі. Адчыняйце шырай дзверы, калядоўшчыкі ідуць, пачастунак добры чуюць, смех і радасць вам нясуць. Здаўна лічылася, у каго пабыла каляда, у таго будзе шчасце багацце, таму ў кожнай хаце з радасцю вітаюць калядоўшчыкаў, якія стараюцца не расчараваць гаспадароў, і праспяваюць, і паскачуць, і словы добрыя скажуць. Галоўнае задобрыць, каб не скупіліся. Дайце каўбасу, дамоў панясу, дайце крывянку, у кіно, а у ямку, дайце кучачку кашкі, ды кончик каўбаскі. А гаспадарам не варта скупіцца, інакш не будзе дастатку ў доме, таму частуюць як могуць і з сабой даюць. Вялікі дзякуй вам, гаспадыні, за добрую сустрэчу, за смачны гасцінец. Жыць пажываць, да добра нажываць. Каб вы цэлы век весяліліся, каб доўгія гады жылі і каб здаровыя былі. Пакалядавалі, можна і адпачыць. У гонар каляды ў кожнай хаце рабілі святочную вячэру, на якой абавязковымі стравамі былі куцця і бліны. А напярэдадні старога Новага года рыхтавалі абрадавую вячэру, якая вызначалася не толькі багаццем страў, а і вялікай колькасцю скаромнай ежы, смажанага і вэнджанага мяса, каўбас і іншых мясных прысмакаў, за што і называюць другую куццю шчодрай. Вось так бавілі час вясёлыя калядоўшчыкі ў гэтыя святыя вечары. Збіраліся разам за сталом, спявалі песні і частаваліся рознымі прысмакамі. Наогул лічылася, наколькі багатым будзе стол, настолькі будзе шчаслівым і ўдалым год.
А яшчэ ў гэтыя вечары прынята гадаць, спяваць песні шчадроўкі. Добры вечар, шчодры вечар усім людзям на ўвесь вечар. Інна Кірыенкава, Дмітрый Котаў, навіны Віцебскі раён. Мы працягваем успамінаць, чым запомніўся мінулы год Віцебскай вобласці. І на гэты раз Артур Смалякоў нагадае пра новы від спорту ў скафандрах пад назвай «Бампербол» – самага хуткага робата ў Беларусі ад студэнтаў тэхналагічнага універсітэта. Урача відэаблогера з гарадка, які стаў зоркай Ютуба, і сусветны рэкорд на міжнародным чэмпіянаце па спідкубінгу ў Віцебску. У 2016-м Витебская область открывала новые таленты, развивала незвычайныя спартыўныя напрамкі і распрацоўвала крэатыўнае ноу-хау. У гэтыя дні мы нагадваем аб самых запамінальных падзеях года. І спачатку успомнім пра віцебскіх экстрэмалаў, якія гулялі ў бампербол. Яго прыхільнікі апранаюць велізарныя скафандры, штурхаюць саперніка і спрабуюць адправіць мяч у вароты. Здаецца, я знайшоў від спорта, які мне падыходзіць. Спартсмены называюць гэтую гульню вайной калабкоў. 2 таймы, 2 каманды, лік вядуць у галах. Толькі жоўтых і чырвоных картак тут няма. Паўгадзіны гульні ў спартыўнай форме з поліурэтэну, як сапраўдны футбольны матч, толькі траўмы выключаны. Сфера вытрымлівае падзенне чалавека, які важыць 100 кілаграмаў, а падаць падчас матчу давядзецца часта. Больш арыгінальную забаву прыдумаць цяжка, але ў дзювакоў ёсць канкурэнты. Віцебская каманда по футболе на роліках пад назвай «Вортекс» пакуль адзіная ў Беларусі. У клуб прымаюць спартсменаў любога ўзросту, а на пляцоўцы побач з мужчынамі гуляюць прадстаўніцы прыгожага полу. Катались, потом мне стало скучно. Я стал трюки всякие отрабатывать, прыжки. Потом решили мяч попробовать футбольный. Ну, с этого все началось. Адставаць ад прагрэсу віцебляне не збіраюцца. Гэта датычыцца не толькі новых відаў спорту, а і выкарыстання інтэрнэт-тэхналогій. Сельскі доктар з гарадка лечыць пацыентаў і вядзе свой відэаблог. На Ютубе загадчык амбулаторыі дае медыцынскія парады. Раз у тыдзень малады ўрач выкладвае ў сацыяльныя сеткі ролікі пра здаровы лад жыцця і трэніроўкі ў зале. Пакуль аўдыторыя новай інтэрнэт-зоркі некалькі тысяч чалавек. Также у меня есть страница ВКонтакте и Инстаграм. То есть раньше я вообще не занимался ведением какой-то такой социальной жизни на всеобщее обозрение, но вот 2 года отработав здесь, я как-то созрел. Люди задают вопросы, и, соответственно, я уже думаю, смотрю, ага, вот интересный вопрос, можно на него ответить, там, например, про те же витамины или про боли в спине, или про какие-то заболевания сердца. Новай зоркай Ютуба ў 2016-м стаў і унікум з вярхоўя. Некалькі гадоў упартых трэніровак і сёння адзін з лепшых студэнтаў універсітэта Машэрава збірае кубік Рубіка за некалькі секунд. Віктара Данілава у ВДУ даўно лічаць геніем. Сёлета на міжнародныя спаборніцтвы ў Альма-Матар ён запрасіў каля 30 лепшых спідкубераў з Беларусі, Расіі і Украіны. Вынік чэмпіянату сусветны рэкорд. На зборку кубікаў сляпую удзельніку з Томска спатрэбілася некалькі хвілін. Пакуль адны станавіліся лепшымі ў галаваломках, іншыя стваралі шэдэўры ў механіцы. Сёлета віцебскія студэнты сабралі самага хуткага робата ў Беларусі. Футурыстычная гонка дрона ўладзілася ў рамках рэспубліканскай алімпіяды ў сферы інфармацыйных тэхналогій. Усяго на конкурс прыехалі каля 350 маладых наватараў з 39 навучальных устаноў краіны. Гонкі робатаў – міні-версія Формулы-1, толькі без пілотаў і рэактыўных балідаў. Беспамылковае праходжанне трассы – асноўная перавага перад сапернікам. І ў віцебскай каманды тут свой сакрэт поспеху. Поспех віцебскай камандзе прынесла праграма, якая зрабіла іх аўтамадэль самай хуткай на трасе. За першае месца кожны вундеркінд атрымаў уласнага кіборга. Ближайшие планы мы связываем с объединением 2 роботов в систему. То есть мы хотим организовать удаленное управление с одного робота другим посредством передачи данных между ними, анализа их и, соответственно, принятия решений на почве полученных данных. У 2016 годзе хапіла месца розным падзеям. Зараз усё пачынаецца з чыстага ліста. 2017 год абавязкова стане годам новых ідэй і прыемных навін. Артур Смалякоў, навіны Віцебск.
На Гарадотчыне зграя ваўкоў трымае пад страхам вёску Гасьба. Спалоханыя месцічы б'юць трывогу і звяртаюцца ва ўсе інстанцыі, аднак пакуль вынікаў гэта не дае. Як сцямнее, жыхары баяцца выходзіць на вуліцу, днём жа падстрахоўваюцца палкамі ці віламі. Ахвярамі дзікіх звяроў ужо сталі хатнія сабакі. Дарэчы, падобныя факты на Віцебшчыне зафіксаваныя не ўпершыню. Нязваныя госці ўжо арудавалі на тэрыторыі Лёзнінскага і Шумілінскага раёнаў. Сярод асноўных прычын недахоп ежы ў лясах. Як жывуць людзі по суседству с драпежниками. Репортаж Виктора Пралича. Вот за сараем прямо гуляли. Прям за сараем 5, по-моему, насчитали. Месцічы вёскі Гасьба кажуць, што ўжо не прыпомняць, калі раней да іх прыходзілі ваўкі. Аднак з канца восені мінулага года дзікі звер стаў частым госцем да людскіх панадворкаў. Ахвярамі такіх паходаў становяцца сабакі. Ашыйнік свайго Джоні Маргарыта Даронова на днях знайшла непадалёк ад вёскі. Я ходила, я искала эту собаку, принесла один. Кровавая, вон даже кровь еще осталась. То есть, все. Собака есть, другое дело, а так... Пока собаку теперь пока не будем заводить никого. Людзей ваўкі не чапаюць, аднак да школьнага аўтобуса малых суправаджае дарослая. 2-кіламетровы шлях да магазина, а долей тут адважваецца не кожны. Хатнія справы робяць яшчэ днём, у асноўным памацней зачыніць хлявы. І толькі сацыяльнаму работніку Рыце Насковай, заплюшчыўшы вочы на страх, прыходзіцца намотваць кіламетры. Яе чакаюць людзі. Страшно, а что делать? Тут и по деревне страшно, если он около дома ходит, все истоптано. Да сегодня что немножко потеплее, так мне пешком приходится ходить. Это самое, мороз такой был, не поедешь на велосипеде. И все, одна, конечно, кто меня будет водить. Пакуль спробы паляўнічых вырашыць воўчае пытанне выніку не прынеслі. Спецыялісты кажуць, каб загнаць воўку ў кут, трэба прыкласці шмат намаганняў. Должно произойти стечение многих обстоятельств. Это и хороший снег, чтобы он выпал, чтобы след был нормальный, нормальная погода, чтобы мы успели это все сделать, чтобы они легли в более-менее доступном месте, потому что есть иногда такие массивы, что работа очень трудоемкая, потому что обойти практически приходится пешком. Хорошо, если по дороге где-то есть, обрезаешь одну сторону, смотришь следы, а дальше начинает человек просто идти пешком, смотреть, рассмотреть, посчитать следы, узнать, где он там, потому что это же не так, что волк прошел в одном направлении и все. Они охотятся, они живут, они у себя дома. Поэтому стараемся, занимаем. Но я еще раз повторю, что из 10 охот обычно добычливая только одна. Порадовать напалоханых диким звером жыхароў пакуль няма чым. Адзінае, што застаецца, быць пільнымі і асцярожнымі. Паляўнічыя ж у сваю чаргу трымаюць сітуацыю на мушцы стрэльбы і чакаюць месяц люты. Жывёлы пачнуць збірацца ў зграі, што дазволіць спецыялістам прасцей і хутчэй спусціць курок. Віктор Праліч, Ян Пчэльнікаў, навіны, Гарадоцкі раён. Назіраць за ваўкамі бяспечней у заапарку. Віцебскі заасад пасля марознага перапынку зноў адчыніў свае дзверы для наведвальнікаў. Студзеньскі мінус, які панаваў некалькі дзён у паўночнай сталіцы, прымусіў змяніць і ўнутраны распарадак дня заалагічнага сада. Абеды адбываюцца часцей. Хаця некаторых жывёл паніжэнне тэмпературы, здаецца, толькі радуе. Пра зіму ў звярыным царстве. Віктор Праліч. Экзатычныя насельнікі віцебскага заапарка аб паніжэнні тэмпературы маглі і не чуць. Іх яшчэ з лістапада перамясцілі ў цёплыя павільёны, якія зараз ацяпляюцца круглыя суткі. А возле караблёў пустыні, вярблюду Асі і Цімона беларускія маразы не пачым. Пры любым надвор'і яны важна прагульваюцца па сваім вальеры. Для них низкие температуры не страшны, при минус 40 они чувствуют себя довольно-таки комфортно. И вообще это уникальное животное, оно уникально тем, что оно абсолютно приспособляемо к любым условиям. Будь то жара, 40 градусов, будь то холод, причем при резком падении температуры, у них очень быстро отрастает шерсть, где-то порядка, в течение суток она отрастает порядка 5-6 сантиметров. Арктычным звярам, канадскім ваўкам нашы пакуты наконт надвор'я здаюцца жартам, мяркуючы па іх настроі, паводзінах падобны мінус ім, што называецца на лапу. Ірына кажа, такі холад для іх як курорт, нядрэнна адчувае сябе і лама. Такія маразы насельніку Паўднёвай Амерыкі не страшныя, тым больш, што для кожнага жыхароў зменены рэжым харчавання. Единственное, что мы сейчас делаем для всех животных, мы стараемся увеличить количество концентратов, то есть это зерна побольше мы даем им, и мы их кормим 3 раза в день. Мы их утром, в обед и вечером мы даем дробно и даем горячие, не горячие, теплые овощи. Між іншым, ёсць і тыя, каму студзеньскі мінус толькі сніцца. Падпарадкоўваючыся прыродзе, у спячку кінуліся суркі і мядзведзь, а вось афрыканскіх львоў і тыграў грэе любоў.
Виктор Праліш, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся роўна праз тыдзень і толькі добрых навін у ваш дом.